Увесь красавік у вобласці праходзіў пад эгідай добраўпарадкавання. За гэты час неабходна было навесці парадак на вуліцах гарадоў, вялікіх і малых вёсак, правесці азеляненне, ачысціць ад смецця зоны адпачынку. Высадку дрэвесна-кустарнікавай расліннасці, порядка 40 тысяч деревьев было за период с начала года, в том числе в рамках месячника высажено. Это начаты работы по приведению уличной дорожной сети в нормальное состояние. Зоны отдыха, естественно, уделялось внимание. Ну и понятно, что, учитывая сроки проведения месячника, большое внимание было уделено воинским захоронениям, местам воинской славы, ну и, в принципе, местам погребения как таковым. У адным толькі абласным цэнтры за гэты перыяд высаджана больш за 80 дрэв, каля 3000 кустоў. У цэлым з пачатку года Брэст упрыгожыўся каля 20 тысячамі новых дрэв. І гэта самы высокі паказчык за апошнія гады. Вядуцца работы па замене састарэлых і хворых насаджэнняў, як, напрыклад, на вуліцы Арлоўскай у абласным цэнтры. Тут, па нейкай прычыне, пасля рэканструкцыі пешаходнай зоны адразу засохлі 8 бяроз. Вот это строительство не должно было оказать влияние на эти деревья. Но, однако, они усохли. Поэтому благодаря, ну, в принципе, люди обратились в исполком по поводу того, что деревья усыхают. Было обследовано эти деревья. Подтверждено то, что деревья не жизнеспособны, поэтому были эти деревья убраны. В течение этого года было, ну, скажем, снесено около 400 деревьев, которые являются опасны. Месячники по добраўпарадкаванні – гэта наведзенне чысціні не толькі на цэнтральных вуліцах і ў скверах гарадоў, а зеленіне клумб і прыдарожных тэрыторый. Гэта яшчэ вялікая работа па расчыстцы стыхійных сметнікаў у прыдарожных лясах і прыбярэжнай зоне. Тут на сёння ёсць яшчэ над чым працаваць. Кантралююць жа работу па добраўпарадкаванні спецыяльна створаныя камісіі пры абласным выканаўчым камітэце. По результатам контрольной нашей работы показывают, что не все так, скажем, безоблачно. И кроме того, что выполняются какие-то работы по благоустройству, имеют место и нарушения, связанные с нарушением наведения порядка на земле. Более 3000 нарушений выявлено таких облкомитетом и инспекциями на местах. Привлечено к ответственности более чем 330 нарушителей. Але не толькі адным месячнікам па добраўпарадкаванні абмяжоўваецца адпаведная служба ў вобласці. Праца па розных накірунках будзе весціся ўвесь год. Усяго на гэтыя мэты плануецца выкарыстаць звыш 60 мільёнаў рублёў. Юрый Пецур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».